Натаўскія танкі на мяжы з Беларусю. Адкуль рыхтуецца напад? Гучны скандал у МУС. Палкоўніка мінскай міліцыі выслалі са сталіцы. Жорсткі вердыкт суда. Экстрэмізм дзяржаўнай кінастудыі. Падарунак зняволеным у год беларускай жанчыны. Маштабная рэформа ў калоніі. Але ёсць нюанс. Лукашенко перамог? Куды зніклі адны з галоўных ворагаў беларусаў? Вітаем вас! Пачынаем наш нядзельны выпуск навін. Натаўскія танкі і самаходныя гаўбіцы зноў з'явяцца літаральна за некалькі кіламетраў ад беларускай мяжы. 11-12 чэрвеня ў раёне так званага Сувалкскага калідора стартавалі міжнародныя вучэнні «Адважны Дзік-26». У манеўрах бяруць удзел літоўскія, польскія і французскія вайскоўцы. Польская армія ўжо папярэдзіла жыхароў вармінска-мазурскае ваяводства, што на дарогах значна павялічыцца колькасць вайсковай тэхнікі. На палігоне каля Ажыша будуць задзейнічаныя паўднёва-карэйскія танкі К-2, самаходныя гаўбіцы К-9, баявыя машыны пяхоты «Барсук», а таксама авіяцыя. Афіцыйная мэта вучэнняў – праверка гатоўнасці войскаў да абароны гэтага ўчастка мяжы. Менавіта праз Сувалскі калідор праходзіць вузкая паласа паміж Беларусю і Калінінградскай вобласцю Расіі, якая лічыцца адным з самых адчувальных пунктаў на ўсходнім флангу НАТО. Так што найбліжэйшыя дні каля беларускіх межаў будзе асабліва шумна. Праўда, пакуль гаворка ідзе не пра рэальную эскалацыю, а пра чарговыя маштабныя вайсковыя вучэнні. У Беларусі вырашылі крыху апусціць з неба на зямлю аднаго з самых сумна вядомых сілавікоў часоў 20-го года. Яго кар'ера нечакана зрабіла крутое піке. Палкоўнік міліцыі Кісель, які яшчэ нядаўна быў першым намеснікам начальніка ўпраўлення ўнутраных спраў Мінаблвыканкама, цяпер узначальвае міліцыю ў Валожыне. Пагадзіцеся, кар'ерны маршрут даволі незвычайны. Шырокую вядомасць Кісель атрымаў пасля пратэстаў 2020 года. Тады ў сетку трапілі запісы размоў, дзе ён заклікаў жорстка збіваць пратэстоўцаў і цынічна выказваўся пра людзей, якія пасля траплялі ў бальніцы. Цяпер адзін з самых адыёзных міліцэйскіх начальнікаў таго перыяду апынуўся далёка ад сталічных кабінетаў. Праўда, пакуль невядома, за што ён атрымаў гэта пакаранне, бо кар'ерным узлётам это ніяк не назавеш. У год беларускай жанчыны ў жаночай калоніі вырашылі крыху палепшыць умовы працы зняволеных. Праўда, гаворка пакуль ідзе толькі пра вокны. Як паведамляе Флагшток, у філіяле калоніі нумар 4 Зарэчча ў рэчыцкім раёне плануюць замяніць вокны ў 2 швейных цэхах. На гэта выдаткуюць больш за 28 000 рублёў. Менавіта на холад і цяжкія ўмовы працы ў гэтых цэхах неаднаразова скардзіліся палітзняволеныя жанчыны, якія праходзілі праз Зарэчча. Узімку там бывала настолькі холадна, што працаваць даводзілася фактычна ў верхнім адзенні. Цяпер адміністрацыя вырашыла ўсталяваць сучасныя ПВХ-вокны. Работы павінны завяршыцца да канца ліпеня. Так што пасля шматлікіх скаргаў на ўмовы ўтрымання ў калоніі ўлады нарэшце пайшлі на паляпшэнні. Хоць пакуль што гаворка ідзе не пра змену сістэмы, а толькі пра замену вокнаў. У Беларусі экстрэмісцкім прызналі фільм, які калісьці сама дзяржава ўзнагародзіла прэміяй. Суд у гародні ўнёс у спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў дакументальную стужку «Дарога на Курапаты», знятую на Беларусьфільме яшчэ ў 1990 годзе. Фільм распавядае пра Курапаты, месца масавых расстрэлаў часоў сталінскага тэрору, дзе загінулі дзесяткі тысяч чалавек. У пачатку 90-х стужку паказалі па ўсім Савецкім Саюзе, а і аўтар Міхаіл Ждановскі за цыкл дакументальных фільмаў, у тым ліку «Дарогу на Курапаты», атрымаў дзяржаўную прэмію Беларусі. У стварэнні фільма ўдзельнічаў і Зянон Пазняк, дзякуючы якому праўда пра Курапаты стала вядомая шырокай грамадскасці. Просто наверху там лапками прикрыты были, открыли, посмотрели. Лежат, как селедка в бочке. Главное, я бы еще так не испугалась, если бы эти люди не просились. Я еще не соображала, что-то их стрелять будут. Я ж не соображала. А потом они, значит, к яме, и сами сзади. И тут это они, людцы мои, дорогие мои, за что нас? За что, люди добрые? За что нас? Деточки, прощайте. И тут пух-пух-пух-пух, вот так горох на сковороде.
падаюць. Прайшло 35 гадоў і цяпер атрымліваецца, што экстрэмісцкім у Беларусі прызналі фільм пра сталінскія рэпрэсіі, які некалі афіцыйна лічыўся прадметам нацыянальнага гонару. Больш за палову аўтамабіляў у Беларусі ездзяць без тэхагляду. Паводле дадзеных Белтэхнагляду, у гэтым годзе больш за 52% машын не маюць дзейнага допуску да ўдзелу ў дарожным руху. Пры гэтым колькасць аформленых страховак значна перавышае колькасць пройдзеных тэхаглядаў. Іншымі словамі, многія кіроўцы аддаюць перавагу заплаціць за страхоўку, але не правяраць тэхнічны стан свайго аўтамабіля. Штодня на беларускія дарогі выязджаюць ад 3 да 3,5 мільёнаў машын. Паводле ацэнак адмыслоўцаў, ад 30 до 40% з іх не праходзілі тэхагляд. А это азначае, што на дарогах могуць знаходзіцца аўтамабілі з няспраўнымі тармазамі, рулявым кіраваннем і іншымі небяспечнымі паломкамі. Пры гэтым штраф за язду без тэхагляду сёння складае да 135 рублёў. Але падобна для многіх беларусаў это менш страшна, чым чарга і выдаткі на сам тэхагляд. У самым усходнім Хочымскім раёне міліцыянты за адзін раз затрымалі адразу 2 нецвярозых трактарыстаў. Самае цікавае, што мужчыны ехалі адзін за адным. Калі інспектары спынілі трактары і праверылі кіроўцаў, высветлілася, што абодва былі пад градусам. 0,7. Состояние алкогольного опьянения. Набирайте воздуха. Дышим, пока не скажу хватит. Дышим. Хватит. Какие цифры видите? 1,0. У 31-гадовага механізатара алкатэстер паказаў 0,8 праміля, а ў яго на 41-гадовага калегі ўжо цэлы праміля. Цяпер абодвум давядзецца надоўга забыцца пра кіраванне транспартам. Адзін атрымаў штраф у 100 базавых велічыні пазбаўлення правоў на 3 гады, другі заплаціць удвая больш і развітаецца з правамі на 5 гадоў. Жыхарка Віцебска паказала, у якіх умовах жывуць людзі ў доме, што знаходзіцца на балансе Сеннінскага райпо. Так вот обрушился пол на всяческие мои обращения в райпо. Дом находится на балансе Сеннинского райпо. Мне никаких ответов, конечно, не поступает. Но так же тоже жить нельзя. И это не одна комната такая, еще есть вторая. Никто, короче, не шевелится. Вот так вот приходится жить людям. У доме праваленыя падлогі, гнілыя бэлькі і канструкцыі, якія, здаецца, трымаюцца літаральна на честным слове. Что раньше, что сейчас. Строительство всегда было одинаковым. Строили из говна и палок. То же самое, без единого гвозда. Просто его здесь вообще, в принципе, нету. Вот на кирпичиках все и вот на таких вот палках. Все палки эти, балки мокрые, все гнилые, понятно, ну все трухоль, тут все это видно, конечно же. И вот так вот выглядит это сейчас. Паводле слоў жанчыны, звароты да ўласніка будынка выніку не далі. Таму, пакуль чыноўнікі маўчаць, людзям даводзіцца жыць у доме, дзе падлога можа праваліцца проста пад нагамі. Беларускія агароднікі сутыкнуліся з сапраўднай загадкай. Сёлета на бульбе амаль не відаць каларадскіх жукоў. Где жуки? Ребята, скажите, пожалуйста, где колорадские жуки? Я в этом году не видела ни одного жука. Нету. Посмотрите, нету ни одного жука. И здесь абсолютно нет ни одного жука. Посмотрите, какая чистая, красивая картошка. Есть вообще у кого-нибудь мнение, куда делись колорадские жуки? І вось тут беларусам, здаецца, не дагадзіць. Калі паласатых гасцей шмат, усе скардзяцца, што яны з'ядаюць бульбу. Калі жукі раптам знікаюць, пачынаюцца хваляванні ўжо з-за іх адсутнасці. Пакуль адмыслоўцы не спяшаюцца рабіць высновы. Магчыма, на колькасць шкоднікаў паўплывалі надвор'е, маразы ўзімку або іншыя прыродныя фактары. Але факт застаецца фактам. У многіх рэгіёнах краіны бульбяныя палеткі гэтым летам выглядаюць падазрона чыстымі. На гэтым у нас усё. Калі для вас бяспечна, падпісвайце наш канал, стаўце падабайкі, пішыце каментары. Гэта вельмі дапамагае распаўсюджваць беларускамоўны кантэнт. Да сустрэчы!